Гэта не я сяджу на балконе восеньскай спёкай. Я Курт Пруфер. І мне калісьці так доўга недаплочвалі браты Топф, што я стаў працаваць за попел. Але ладна я, нямецкі інжынер, Курт Пруфер. Як апраўдаюцца габрэі, камуністы, ваеннапалонныя, што будавалі печы па маіх чарцяжах для Дахау, Бухенвальда, Освенцима, Маутхаузена, Магілёўскага гета. Гэта не я сяджу на балконе восеньскай спёкай. Попел на вокнах, падлозе, сталах, талерках, попел, не вызначыць пол, узрост, сваяцтва, невінаватасць. Гэта не я сяджу на балконе восеньскай спёкай, я наогул не пераношу спёку пасля 45-га. Я найлепшы інжынер фабрыкі Топф і сыны, але гэта не я сяджу на балконе восеньскай спёкай. Я ствараю попел 24 гадзіны. Попел не пахне газам. Попел пахне перспектывамі і поспехам. Калі не я, дык хтосьці іншы б. Іх так многа, як туфель, зубоў, дзённікаў. Проста попел. Нават пад страхам гулагу. Усё адно. Бо хто, калі не я?